Штодзень праз прыёмнае аддзяленне бальніцы хуткай меддапамогі праходзяць дзясяткі людзей, часам можа быць і да сотні. Стары прыёмны пакой быў даволі цесным і дастаўляў шмат нязручнасцяў і хворым, і медперсаналу. А таму рэканструкцыя установы стала патрэбай часу. Праводзілася яна па праграме падрыхтоўкі да святкавання тысячагоддзя Брэста. На пабудову новага корпусу і закупку абсталявання з гарадскога бюджэту было выдаткавана 7 мільёнаў рублёў. Генпадрядчык будаўнічая кампанія «Прадом» будаўніцтва завяршыла раней намечанага тэрміну, тым самым прадаставіўшы магчымасць і пацыентам, і медыкам раней адчуць усе перавагі новых умоў. Если раньше было 70 квадратных метров приемное отделение и огромный поток, масса больных через него шла, то некомфортно ни для работы доктора, и ни для пациента. А сейчас, когда всем хватает места, когда доктор может в комфортных условиях обследовать больного, посмотреть, принять решение, плюс поднять на второй этаж, сразу обследовать на очень высоком уровне, это все работает на благо пациента. На першым паверсе прыёмнае аддзяленне, смотровые, працэдурнае, санпрапускнік, інфекцыйны бокс – усё адпавядае санітарным нормам і сучасным патрабаванням. На другім паверсе аддзяленне дыягнастычнае, лабараторыі, кабінеты колоноскопіі і ультрагукавой дыягностыкі і самае галоўнае, што бальніца чакала ўжо даўно – сучасны рэнтгенаўскі камп'ютарны тамограф і магнітна-рэзанансны тамограф коштам больш за 3 мільёны рублёў. Яны былі пастаўлены за кошт рэспубліканскага бюджэту Міністэрствам аховы здароўя. Министерство здравоохранения также будет оказывать посильную помощь в оснащении лечебных учреждений региона. И на следующий год планируется поставка оборудования в детскую областную больницу. По поручению руководства страны будут оснащены районные центры диагностическим оборудованием, прежде всего УЗИ-аппаратами, рентген-оборудованием. В областную больницу мы планируем поставить аппарат литотрипсии до конца этого года. Як адзначыў кіраўнік вобласці Анатоль Ліс, умацаванню матэрыяльна-тэхнічнай базы устаноў аховы здароўя ў рэгіёне павышаная ўвага. І гэта дае станоўчыя вынікі. Продолжительность жизни у нас составляет 74,7 лет. Значит, немножко выше даже, чем по республике. В республике 74,5. Это неплохо. Рождаемость у нас тоже остается самой высокой. 11,1 промилле. Это радует, но она была больше. Прошлые годы было до 12 у нас доходило. Поэтому есть резервы. Но самое главное, что это вот основные такие показатели, которые характеризуют жизненный уровень. Как бы мы ни хотели, естественно, состояние здоровья во многом зависит и от тех учреждений медицинских, которые существуют. А таму ў вобласці будзе працягвацца будаўніцтва і аснашчэнне медыцынскіх устаноў. Так ужо пачата ўзвядзенне новага корпуса ў дзіцячай абласной бальніцы. У зарэчнай частцы Брэста ўзвядуць медыцынскі цэнтр. Таксама распрацаваны праект на рэканструкцыю карпусоў пінскага анкалагічнага дыспансера. Людмила Салдзіна, Юрий Плінда, телерадиокомпания «Брест».